можна спажываць свой рэгіянальны контент. Проста патрэбныя чалавечыя ўмовы. Давайте будзем шчырымі. Захапіць увесь свет беларускімі рэгіянальнымі падкастамі. Жиза, гэта так падобнае на маё жыццё. Здароўкі, вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Еўген Меркіс. Паехалі! Дазнацца сёння пра тое, што робіцца ў беларускіх рэгіёнах, не так проста. Большасць лакальных СМІ былі вымушаныя спыніць сваю працу праз рэпрэсіі, а шматлікія журналісты ды актывісты, якія маглі б распавесці пра актуальнае і набалелае, з'ехалі за мяжу. І гэта ў лепшым выпадку, бо шмат хто трапіў пад пераслед уладаў. Тым большую ролю адыгрываюць беларускія падкасты, якія даюць магчымасць не толькі пачуць, але і адчуць атмасферу па-за Менскам. Як яны ўзніклі, як пачуваюцца, ды якая будучыня іх чакае? Абмеркаваць гэты ды іншыя пытанні мне дапаможа сёння Дар'я Гардзейчык, журналістка, аўтарка падкаста «Утульны горад» і гісторыя беларускага секса. Всем добрый дзень, шановное гаспадарства. Дар'я, а калі ж у нас пачалі масава з'яўляцца падкасты, асабліва беларускамоўныя і рэгіянальныя? Я вам скажу так, ёсць такое забароненае, прызнанае экстрэмісцкімі, дай ім Бог здаровішка, Радыё Свабода. Яны рабілі падкасты досыць даўно. Са сваіх перадач яны стваралі такія аўдыатрэкі, якія дагэтуль ляжаць на SoundCloud, у іх на сайце, і гэта сапраўды былі падкасты. І існавалі яны ўжо год 10, так, напэўна, можа, нават і болей. Справа ў тым, што мне, напрыклад, не вельмі зручна было іх слухаць увесь час, таму што асабліва SoundCloud ён не пазваляе змяніць хуткасць. Так, і даволі марудна некаторыя вядоўцы распавядаюць, таму гэта было даволі незручна. Усё ж такі больш-менш масава беларускія падкасты пачалі з'яўляцца прыблізна год таму, і тут не вельмі нават пасуе слова масава, таму што ўсё ж такі беларускі рынак, ён пусты, як барабан. Вось такая метафора мне прыйшла ў галаву. Увогуле, у нас асаблівасць нашай медыяпрасторы, што кантэнта, якога-кольвек, вельмі мала, і ў якую нішу ні ткні, яна свабодная. Таму, сябры дарагія, калі у вас была ідэя зрабіць беларускі аналаг, беларускае перасэнсаванне чаго-небудзь, якога-небудзь праекта, якой вы бачылі на захадзе, ў Расіі і дзе-небудзь яшчэ, бярыце і рабіце, таму што такога, хутчэй за ўсё, няма. Увогуле, мне здаецца, тут паўплываў 20-й год, што называецца, мы не зналі друг друга да этого лета, а тут беларусы раптам даведаліся, што ёсць попыт на наш айчынны контент, на беларускамоўны контент, і якія-ніякія падкасты і блогі пачалі з'яўляцца. Праблема падкастаў у цэлым у тым, што гэта даволі нішавы прадукт, а беларускамоўныя падкасты гэта ніша ў нішы. Таму нам ад пачатку трэба высветліць тую аўдыторыю, якая ўвогуле слухае падкасты, і потым з гэтай аўдыторыі яшчэ неяк вытасківаць людзей, якім быў бы цікавы менавіта беларускамоўны пра беларускі контент. Якія зараз існуюць якасныя падкасты, гэта падкаст «Глыбінны народ». Падпішыцеся, калі яшчэ не. Гэта падкаст «Гісторыя беларускага сексу». Падпішыцеся, калі яшчэ не. «Утульны горад». Так, усе нашыя падкасты мы назвалі, давайце пойдзем далей. Ёсць, напрыклад... Так склалася гістарычна. Файны падкаст, раю. Так склалася гістарычна, Ганны Дзягель, маёй булачкі з цынамонам, як я яе называю. Ёсць падкаст «Белліт пад піва», дзе 3 сяброўкі п'юць піва і размаўляюць пра беларускую літаратуру. Ёсць падкаст «Насты Белліт», якая была затрыманая ў краме «Кнігаўка». Не ведаю, ці яна працягне калі-небудзь свой падкаст, вельмі спадзяюся, што так. Ёсць рэгіянальныя падкасты. Напрыклад, падкаст грамадскай кампаніі «Медыа, дзе цікава». Ён называецца «Няма месца». Там даволі шмат выпускаў, і там людзі брэшчане, берасцейцы, я не ведаю насамрэч, як правільна называць жыхароў Брэста. Берасцейчукі. Берасцейчукі. Окей, берасцейчукі актыўныя і не вельмі распавядаюць пра тое,
што яны такога класнага і цікавага у Гомлі, хацела сказаць, у Брэсце робяць. Ёсць падкасты ад Гродна Лайф, таксама прызнаны экстрэмісцкім, забароненымі, дай ім Божа здароўя. Хаця, наколькі я веду сайт яшчэ не, але ўсё бывае. Давайце проста на ўсякі выпадак будзем пасля назвы кожнага медыа сказаць прызнаны экстрэмісцкім, забаронены ўсё астатняе. Будзем такую плашку дадаваць паўсюль. Окей. Дык вось, я не магу сказаць, што гэта менавіта іх падкасты, сяброўскія падкасты, назовем гэта так, гаворыць Гродна. Гэта менавіта такі аналаг падкаста брэсцкага няма месца. Не ведаю, хто там у каго спёрдаюць. Яна агульная, но таксама прыходзяць класныя актыўныя гарадзенцы і распавядаюць пра сваё жыццё і творчасць. Ёсць падкаст «Жыхары мяжы», які распавядае пра Падляшша, наш гэты рэгіён, то бок з двух бакоў мяжы, на Беласточчыне, на Гродзеншчыне, як там справы ўвогуле, як людзі камунікуюць паміж сабой, таму што гэта такія даволі роднасныя рэгіёны. Яксьці мне Яўген Меркіс распавядаў пра тое, што ў Гомлі была файная традыцыя ездзіць у Чарнігаў па закупы. Дык вось, у тых, хто з Гродзеншчыны, такая ж была традыцыя ездзіць у Беласток па тыя ж самыя закупы. І я магу сказаць, што калі падкасты гэта ніша, беларускамоўныя падкасты гэта ніша ў нішы, то рэгіянальныя падкасты гэта яшчэ ніша ў нішы ў нішы. Таму што, калі мы будзем разбірацца з пункту гледжання маркетынга, мы зразумеем, што падкасты гэта зусім не масавы прадукт. То бок, настаўніца матэматыкі Тацяна Васильевна, 47 год, глядзіць, напэўна, не падкасты. І, напэўна, нават не жыццё маліны яна глядзіць у Ютубе, а серыялы на Расія-1. Не ведаю. Нікаго не хачу абразіць. Увогуле, серыялы на Расія-1 крутыя, сама ад часу да часу гляджу, але проста такая канстатацыя факта. І, напэўна, нават які-небудзь супрацоўнік райвыканкама таксама, пакуль едзе на працу, падкасты не слухае. Прытым, што ён можа быць вельмі інтэлігентны і адукаваны чалавек, таму што гэта сапраўды вельмі нішавая гісторыя. Як мне зараз здаецца, падкасты гэта пераважна рэч для аўдыторыі 24-35, 25-34. Гэта адукаваныя людзі з вышэйшай адукацыяй. І гэта так званы крэатыўны клас. То бок, людзі нейкіх умоўна-творчых прафесій, якія нешта ствараюць. А ці ёсць тут яшчэ нейкі тэрытарыяльны падзел? Бо, мне часам пішуць людзі: «Вау, слухаў твой падкаст, ты расказваў пра Гомель, трэба развіваць наш горад разам», і ты яму задаеш пытанне: «Я згодны, а ты сам зараз наогул дзе?» «Оу, я ў Варшаве». Дык ці слухаюць нас наогул тутэйшыя? Ці засталіся тут тыя самыя прадстаўнікі крэатыўнага, сярэдняга класу, заможныя, разумныя, перспектыўныя? Ці засталіся ўвогуле ў Беларусі беларусы? Добрае пытанне. Мне здаецца, ўсё ж такі засталіся, таму што наколькі б нам не здавалася сітуацыя ў краіне сумнай і жудаснай, давайце будзем рэалістамі. Не кожны дызайнер, айцішнік, блогер, барыста і хто-небудзь там яшчэ адчуў на сябе ціск сістэмы. Вось будзем шчырымі. Хацелася б так думаць, але не. І шмат людзей, якія сапраўды ўсё яшчэ належаць да гэтай хіпстарскай кагорты, яны больш-менш спакойна жывуць у Беларусі і з чыстым сэрцам спажываюць нашыя падкасты. Дык вось, аб чым я казала. Вось уявіце сабе, што вы і так ужо звузілі гэтую аўдыторыю да людзей з вышэйшай адукацыяй, 25-34, творчы клас, і яшчэ і жыхары Гродна, ці жыхары Брэста. Гэта ўсё вельмі файна рабіць прадукт на 100 чалавек ці на 200 чалавек. Але мне здаецца, нам, як журналістам, якія прагнуць славы, уплыву, грошай і чаго-небудзь яшчэ, гэтага не хапае. Калі для кагосьці гэта задавальняльна рабіць той падкаст на 100 чалавек, окей. Але мне б, напрыклад, хацелася б, каб у нас былі такія файныя лічбы кшталту 100 000 праслухоўванняў. Вау! У вас ёсць такія амбіцыі, дарэчы? Амбіцыі ёсць, але я з іншага боку разумею рэаліі і часта задаюся пытаннем, а ці настолькі наогул перспектыўна рабіць толькі падкаст. Можа быць, трэба яго адначасова запісваць на камеру і выкладваць на YouTube,
ці наогул рабіць нарэзку для тыктоку. Ці ёсць будучыня? Ці няма такога, што мы зараз усе кінуліся да гэтых падкастаў, а рынак насамрэч ужо насыціўся і варта рухацца кудысьці далей? Слухайце, я не бачу насамрэч, каб мы ўсе кінуліся на падкасты. Тое, што іх ёсць там 30 беларускамоўных, гэта яшчэ не азначае, што нехта кудысьці кінуўся. Па-першае, што я магу казаць, калі ў вас ёсць сродкі, каб рабіць нешта на YouTube, толькі вось у добры шлях, добрыя дарогі, даражэнькі. Але справа ў тым, што набыць нават 2 мікрафоны і арандаваць нават студыю, гэта значна больш прасцей, чым арандаваць студыю, каб рабіць нешта на YouTube. Канешне, можна было бы наўпрост паставіць тэлефон, уключыць камеру і радавацца жыццю, але будзем рэалістамі, зараз у нас аўдыторыя ўжо настолькі звыкла да якаснага амаль тэлевізійнага кантэнту, што наўрад ці яны будуць слухаць вас, нават калі вы самы вясёлы, харызматычны і разумны чалавек у свеце, калі ў вас будзе нешта знятае на тапак. Будзем рэалістамі таксама. Усё ж такі мне здаецца, што ў падкастаў ёсць будучыня. Статыстыка паказвае, што ў Злучаных Штатах Амерыкі больш за 50% насельніцтва слухаюць падкасты. Падкасты ёсць на ўсіх сусветных рынках. Ёсць яны ў Польшчы, ёсць яны ва ўкраіне, ёсць яны ў Расіі. І калі казаць пра, што б мы не думалі, але родасны нам сацыяльнага пункту гледжання рынак, асабліва медыйных паслуг і прадуктаў, у Расіі ёсць студыі падкастаў, іх шмат, якія зарабляюць выключна тым, што патокава робяць падкасты. Па якой прычыне ў Польшчы, Украіне і Расіі ёсць настолькі вялікі попыт на падкасты, каб на гэтым зарабляць рэальныя грошы, а ў Беларусі яго чамусьці няма, і ў нас іх будзе слухаць там не болей за 1000 чалавек, я насамрэч не разумею. Мне здаецца, што гэта ўсё яшчэ пытанне таго, што у нас вельмі гэты рынак пусты, вольны, у нас яшчэ і попыту, не тое, каб попыту няма на беларускі кантэнт, ён ёсць, але яшчэ няма звычкі ў людзей спажываць нешта беларускае, усе настолькі прызвычаіліся да расійскага кантэнту, і ён настолькі задамінаваны ў нашай грамадскай прасторы, што каб навучыцца слухаць свае, на гэта можа пайсці пэўны адрэзак часу. Мне так здаецца. Ну, тут відавочна ж яшчэ ідзе і пытанне моўнага падзела, бо ёсць жа істотная доля беларускіх падкастаў, якія робяцца тут беларусамі і часам нават пра Беларусь, але на рускай мове. І тым самым яны вельмі часта трапляюць у іншую інфармацыйную прастору і праз гэта маюць, можа быць, нейкія іншыя таксама тэхнічныя магчымасці для платформаў, для свайго прасоўвання. Я вось не ведаю, ці ёсць на нейкім Яндексе падборкі беларускіх падкастаў, сярод которых платформа рэгулярна выбірае самыя ўплывовыя і паспяховыя за апошні месяц і падсоўвае іх сваім карыстальнікам. Я вам так скажу, на Яндексе ёсць падборка беларускіх падкастаў, ёсць увогуле асобная падборка Беларусь, ёсць падкасты з Беларусі, там як расійскамоўныя, так і беларускамоўныя. Я нават ведаю чалавека, які гэтым займаецца ў Яндексе. Вось, таму яны ёсць. Можа, не ўсе пра гэта ведаюць. Вось нашы слухачы зараз ад мяне даведаліся. Калі вы нас слухаеце на Яндекс.Музыцы, хуценька заходзьце на галоўную, потым на ўкладачку Беларусі, там будуць усе беларускія падкасты. Гэта проста я цем рашал, который не карыстаецца Яндекс.Музыкай. Так што слухайце Дар'ю ды беларускія падкасты. Дзякуй вялікі. Вось і Дар'ю ў беларускіх падкастах. Што я магу сказаць пра пытанне мовы? Мне здаецца, што тыя расійскамоўныя падкасты, якія не пра Беларусь, а пра псіхалогію, секс, наркотыкі і рок-н-рол, яны трапляюць ва ўсякую аўдыторыю. Яны разлічаныя проста на ўсіх людзей, якія разумеюць расійскую мову і слухаюць падкасты. Гэта іх плюс, таму што колькасць людзей, якія ведаюць беларускую, значна меней, чым колькасць людзей, якія ведаюць расійскую мову ў свеце, проста статыстычны факт. Але з другога боку, яны працуюць не на карысць развіццё гэтаму беларускаму рынку. Таму, калі у нас, як у людзей, якія робяць кантэнт, мэта прыцягнуць на гэты рынак як мага больш спажыўцоў, нам трэба рабіць як мага больш кантэнту, які накіраваны эксклюзіўна на гэтую нашу мэтавую аўдыторыю. То бок, мне здаецца, зараз вельмі важна рабіць
падкасты на тэматыку, якая не раскрывалася яшчэ ні ў якіх іншых праявах, і пры гэтым якая будзе цікава эксклюзіўна беларусам. Патлумачу. Расейцам не зразумець, што значыць быць з беларускай глыбінкі. І можа быць, яны, для агульнай асветы могуць паслухаць ваш падкаст, але відавочна, што ён накіраваны менавіта на беларусаў. Людзям, якія жывуць, не ведаю, у Малдове, і таксама добра ведаюць расійскую мову, таксама наўрад ці цікава, як жыве беларуская глыбінка і якія тут праблемы. У мяне ўвогуле адчуванне, што мы зараз маем рабіць нешта такое, каб беларусы слухалі і такія: так, жиза, гэта так падобнае на маё жыццё, як крута, што вось урэшце з'явіўся хтосьці, хто распавядае пра гэта, я думаў, я такі адзін у свеце. Вось, то бок гэтае адчуванне прыналежнасці, гэта тое, што мы можам даваць праз нашыя падкасты. Цалкам згодны. У мяне тады ёсць яшчэ такое назіранне пра падзел на ўсходнікаў і заходнікаў. Ён жа заўважны, бо нават тыя падкасты, якія мы прыгадвалі пра Гародню ці Брэст, бачна, што іх значна больш, чым падкастаў з усходніх рэгіёнаў. Я вось не памятаю нейкіх рэгіянальных адметных падкастаў з Магілёўскай, Гомельскай ці Віцебскай абласцей. Так. Можа, распавядзеце, як вашыя падкасты пачуваюцца ў Гародні ды Берасці, і чаму тады так сталася, што вы нас, усходнікаў, абганяеце? Нашыя ў Берасці, слухайце, я ў Берасці ўвогуле была адзін раз за ўсё жыццё. Гэта так файна, што мы, гродзенцы, павінны яшчэ і за берашчукоў адказваць. Але ўсё ж такі, я не магу, напэўна, сказаць, што гэта зноў жа праява падзелу на заходнікаў і ўсходнікаў. То бок, гэта можа быць проста супадзенне. Давайце будзем шчырымі. Слухайце, гэта нейкі лозунг гэтага падкасту. Давайце будзем шчырымі. Гэта прамова для маёй палітычнай партыі будучай. Дык вось, мне здаецца, што увогуле ў Беларусі рабіць які-кольвек медыйны кантэнт, гэта цягне за сабой пэўныя рызыкі. І тое, што на Берасцейшыне і на Гродзеншчыне знайшлося некалькі таленавітых і смелых чалавек, якія ўсё ж такі вырашылі рабіць свае падкасты, а на Магілёўшчыне не знайшлося раптам такога аднаго чалавека, ці на Віцебшчыне. Гэта яшчэ не кажа пра тое, што гэта нейкія адсталыя рэгіёны, і мы, заходнікі, маем іх неяк падцягваць. Я, дарэчы, і выключна мінскіх падкастаў не памятаю. Дакладна. Вось вы памятаеце, напрыклад, выключна мінскі падкаст, які распавядаў там пра праблемы метрапалітэну, пра тое, як, не ведаю, што файна жыць у новай Баравой, пра кошты на камароўцу. Напэўна, не. Яны ў гэтым плане таксама ад вас адстаюць. Я вось прыгадаў хіба што магілёўскі падкаст Дзяніса Васількова, мясцовага журналіста, такога апініён-лідара, інфлюэнсера і ўсё вось гэта. Але ў звязку з рэлакацыяй, вось ці з'яўляецца ён зараз выключна магілёўскім падкастам. Вось бачыце. Таксама ж фактар, які ўплывае. Згодна, ці з'яўляецца падкаст «Утульны горад Гродзенскім», калі я размаўляю з экспертамі самых розных гарадоў, знаходзячыся ў Вільні, і большасць з іх таксама за мяжой. Добрае пытанне. І нават у мяне быў такі фэйл нядаўна, калі мы размаўлялі з экспертамі, эксперт кажа: наколькі я памятаю, у Гродні няма выдзеленых ліній для грамадскага транспарту. Я такая: так, напэўна, няма. Потым пачала гугліць, высветлілася, што літаральна месяц таму з'явілася першая лінія, і вось ужо другую адкрылі. Яшчэ ніколі Штірліц не быў настолькі блізкі да правалу. Ага, так, вельмі добра. Вось, а потым прыйшоў Мюллер і разагнаў усю нашу кампанію. Дык вось, мне здаецца, што гэта таксама пэўны паказнік нашага усеагульнага, усебеларускага адрыву ад рэальнасці, калі мы з'язджаем масава. Але ўсё адно той бэкграунд, тыя гады, якія мы пражылі на сваёй радзіме да таго, як вымушаны былі ці проста захацелі з'ехаць, яны-то бесслядоўна не прайшлі. І гэта таксама пэўны матэрыял, на якім можна рабіць свае падкасты. І увогуле тут хочацца задаць контрпытанне: а што мы маем рабіць? Рабіць падкаст для беларусаў у Вільні ці беларусаў у Варшаве, гэта, прабачце мяне, яшчэ меншая мэтавая аўдыторыя. Нас увогуле 20 чалавек будзе слухаць. Не, яксьці не хочацца. Калі казаць пра
тое, што няхай нейкія беларусы, якія засталіся ў Беларусі, размаўляюць з экспертамі і штосьці мы не вельмі бачым такіх беларусаў. І я цалкам гэта разумею. Увогуле зараз з'явіцца ў медыйнай прасторы ў нейкай якасці гэта пэўныя рызыкі. І мне здаецца, што гэта наадварот наша адказнасць людзей, у якіх гэтых рызыкаў стала трохі меней, выкарыстоўваць гэтую магчымасць. Згодны, рызыкуйце за нас. Калі дадаць яшчэ трохі развагаў пра вось гэты падзел на ўсход-захад, то на маю кропку гледжання гэта, канешне, звязана яшчэ і з развіццём трэцяга сектару. Станам грамадзянскай супольнасці ў рэгіёнах, которая відавочна на захадзе краіны, можа па гістарычных прычынах, можа там праз блізасць да мяжы, таму што паскараўся абмен досведам, людзі часцей выбіраліся за мяжу, маглі параўнаць, што ды як, і спрабаваць нешта ў сябе таксама памяняць. На ўсходзе, мне здаецца, это відавочна, гэтага было менш, і пры гэтым сітуацыя ў беларускіх гарадах заўжды рознілася, і я заўжды быў супраць абагульнення ў кшталту, а мы вось у Віцебску вось так робім, а чаму вы не можаце тое ж самае ў Гомлі ці ў Баранавічах зрабіць? Таму што заўжды была розная сітуацыя, але ўсё ж такі на ўсходзе і мясцовыя эліты, і гарадскія ўлады часта, і лютавалі таксама значна больш супраць трэцяга сектару розных нізавых ініцыятыў, якія акурат у будучыні і маглі запачаткаваць вось тыя самыя свае ўласныя падкасты. Мне здаецца, вось гэты фактар паўплываў. Можа быць, але з другога боку я вось ведаю такога актывіста і журналіста гомельскага. Калі не памыляюся, завуць яго Яўген Меркіс. Вось, у Гродна такога Яўгена Меркіса няма. Ёсць іншыя файныя чувакі, але Яўгена Меркіса менавіта там няма. І спадару Яўгену Меркісу не мясцовыя эліты, пажарнікі, марозаўцы ці якіх там, мясцовыя тамбоўскія. Мне так спадабалася тое, што вы мне распавялі пра гэтыя бандыцкія групоўкі. Я пра гэта ўвогуле зрабіла нармальны такі тру-крайм падкаст. Не мясцовыя ўлады не забаранілі быць актыўным і прыемным маладым чалавекам. Я мушу дадаць, што Яўген Меркіс у гэтыя хвіліны істотна пачырванеў. Дзякуй. Так, мне здаецца, трэба проста спрабаваць нешта рабіць, выкарыстоўваць тыя магчымасці, што ёсць у вас зараз у наяўнасці. Без розніцы тут ці за мяжой, абы, на карысць радзімы. Як там у Караткевіча ў ладзі роспачы было? Рабі нечаканае, рабі як не бывае, рабі як не робіць ніхто, і тады пераможаш. Здаецца так. Дар'я, калі абагульніць, ці ёсць яшчэ будучыня ў падкастаў, асабліва ў рэгіёнах, ці патрэбныя яны? А вы ведаеце, мне здаецца, што нам увогуле патрэбны рэгіянальныя медыа. Вось у іх якраз ёсць будучыня, але тут таксама не трэба думаць, што калі мы заўтра станем з вамі заснавальнікамі новага, давайте я з Гродна, вы з Гомелю, новага віцебскага медыа і будзем там рабіць і навіны, і падкасты, і відэаматэрыялы, то ў нас адразу будзе мільёны прагляду. Хутчэй за ўсё не будзе. Нам будзе патрэбна добрая рэкламная кампанія. Нам будзе патрэбна падтрымка мясцовых актывістаў. Нам будзе патрэбны пэўны час, каб данесці людзям, якія гэтага ніколі не рабілі, што можна спажываць свой рэгіянальны кантэнт. У тым ліку падкасты, якія ніша ў нішы, як мы з вамі ўжо казалі. Неяк так. Фактычна атрымліваецца, што нам проста патрэбныя чалавечыя ўмовы для дзейнасці ў Беларусі. Каб хаця б не заміналі нешта рабіць, нейкі такі нармалёвы беларускі клімат каб быў. Фактычна мы выступаем за глобальныя, лакальныя, кліматычныя ў дзвюкосях змены, каб нарэшце на вуліцы пачувалася як 2022, а не 1937. Так, у 37-м не вельмі добрыя былі кліматычныя ўмовы. Давайце я яшчэ нешта скажу наконт рэгіянальных падкастаў. Падкаст «Утульны горад», калі яго пітчыць, можа гучаць як падкаст пра урбаністыку, дзе мы, на прыкладзе Гродна, разбіраем, як зрабіць беларускія гарады утульнымі. То бок у мяне мэтавая аўдыторыя ўсё ж такі трошкі болей шырэйшая, чым проста Гродна. Вось такая маленькая маркеталагічная хітрасць. Дарэчы, акрамя добрых кліматычных умоў, нам яшчэ патрэбныя добрыя маркетолагі. Вось. І, напрыклад, падкаст «Глыбінны народ», ён ж таксама разлічаны, будзем шчырымі, не толькі на гомельцаў. І нават падкаст гаворыць Гродна, хоць ён як бы самой сваёй назвай асылае да таго, што зараз мы будзем гаварыць з гродзенцамі пра Гродна,
Усё ж такі, мне здаецца, нават жыхарам іншых месцаў будзе ўсё адно вельмі цікава паслухаць і падслухаць, як жывуць людзі ў іншых гарадах, якія там ёсць ініцыятывы і так далей. Таму пра рэгіянальнасць нашага жанру пакуль што не прыходзіцца казаць, таму што пачыналі там мы з вамі з рэгіянальных падкастаў, а хутка мы дойдзем да таго, што іх у Беларусі ўвогуле не існуе, таму што мэтавая аўдыторыя значна больш шырэйшая, чым нейкі канкрэтны рэгіён. Нашы планы – гэта захапіць увесь свет беларускімі рэгіянальнымі падкастамі. Так. Дар'я, вялізны дзякуй за такую змястоўную размову. Мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы, як заўжды, можете знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя і іх падкасты, каб зусім не ўмёрлі. And in podcasts we trust. Вось так, перафразую трошкі надпіс на доларавай купюры.